Лукашенко завёў шарманку пра трэцюю сусветную і злых амерыканцаў, а ягоная прапаганда ледзь не з кожнага прасу заяўляе аб гатовасці афіцыйнага Менску да перамоваў з Захадам. Дык што ж на самой справе за сігналы дасылае ў свет рэжым Лукашэнкі? Навошта дыктатар пагражае вайной і сустракаецца з кіраўніком тэрарыстычнай арганізацыі ДНР? Ды як на гэта рэагуюць дэмакратычныя сілы Беларусі? Пра гэта і не толькі ў сённяшнім выпуску праграмы «Пра свет». В студыі Зміцер Міцкевіч. Вітаю вас і пачынаем. Лукашенко перакананы, што напрыканцы верасня магчымая эскалацыя канфлікту. Нібыта пра гэта яму дакладваюць спецслужбы. А месцам эскалацыі можа стаць Беларусь, куды зачасцілі залятаць расійскія дроны. «Хочаш міру, рыхтуйся да вайны», заявіў Лукашенко на палігоне сваім вайскоўцам. Наколькі сур'ёзна дыктатар плануе ваяваць, невядома, але праціўніка ўжо папужаў. Настя Іліна працягне. Беларусь не можа утрымаць войска, здольнае ваяваць. У гэтым прызнаўся Лукашенко, наведваючы область Лясноўскі палігон на Берасцейшыне. Дыктатар паабяцаў жестачайшую праверку арміі і сілавікоў. Загадаў, між іншага, удасканаліць навучанне вайскоўцаў. Реформировали четырежды свою армию, а это, наверное, уже 5-й раз подходим к модернизации собственных вооруженных сил. Пра ўцягненне Беларусі ў вайну папярэдзілі Лукашенко ўласнай спецслужбы. Нібыта яны пераказалі дадзены заходніх выведак. А можа, дыктатар проста ретранслюе страшылку Кремля. Враждебные шаги Киева буквально вынуждают Белоруссию задействовать свои вооруженные силы для выполнения задач по обеспечению безопасности территории республики и ее граждан. Да, нужно просто еще и учитывать, что на фоне очевидных неудач в зоне специальной военной операции Зеленский способен на самые безрассудные, циничные шаги. Мы не исключаем возможности вот этих деструктивных сил привести ситуацию в этом регионе в движение и привести все это к эскалации обстановки. Пакуль Лукашенко поставил задачу перед своим войском – узять на ўзбраенне дроны. Нынешняя война без беспилотников невозможна. Тое, што ўжо маецца, дыктатару прадэманстравалі на вайсковым палігоне область Лясноўскі под Барановичами. Сделано собственными руками самодельные ружья, обнаружители дронов. Дроны, сродкі барацьбы з імі, фугасы для дронаў у беларускім войску ўжо нібыта ёсць. Аднак Лукашенко марыць пра уласную вытворчасць баявых беспілотнікаў і не ўпершыню публічна ставіць задачу сваёй ваеннай прамысловасці па іх стварэнні. Магчыма, пра гэта вялася гаворка з іранскімі калегамі беларускага дыктатара ў Менску, каб перадалі адпаведныя тэхналогіі ці ўвогуле наладзілі масавую вытворчасць у Беларусі. Дарэчы, пра такую магчымасць паведамлялася яшчэ летась. Тэоретычна некія дроны можна зрабіць. Справа ў тым, што дроны гэта даволі простая канструкцыя. Яна танная, і вон у Украіне іх робяць недзе там, кажуць, у падвалах, у гаражах і так далей. Іншая справа, наколькі яны будуць якаснымі, наколькі яны будуць сучаснымі. Зразумела, дроны з'явяцца на ўзбраенні беларускага войска. В якой колькасці, якой якасці, уже гэта іншае пытанне. На нарадзе з вайскоўцамі на тым жа палігоне Лукашенко ставіў перад сваімі падначаленымі і новыя задачы. Была поставлена задача напрямую ОМОНовцам, спецподразделениям, Алмаз, Альфа там и так далее, и нашим внутренним войскам была поставлена задача откопать всех, кто служили в этих подразделениях, взять их на учет, кто может продолжать воевать эффективно, и обучать их. В ближайшее время проверим все подразделения. Як у фільме, у бой ідуць адні старікі. А каб салагі не падкачалі, трэба заняцца і іх падрыхтоўкай. Лукашенко абяцае войску муштры менш, але фізпадрыхтоўкі больш. Бо фізпадрыхтоўка, як і агнявая, мусіць быць на першым месцы. А то у нас солдат вроде специалист неплохой, но ему 4 килограмма или там 3,5 автомат на шею повесь, он
3 километра не пройдет пешком. Не то, что не пробежит там марш-бросок, как мы бегали по 10 километров, а может быть за сутки и больше придется ходить или бегать. То есть армию надо встряхнуть и привести ее в идеальное состояние. Дзе спатрэбіцца гэты бег падчас наступу ці адступлення невядома. Але Лукашенко ўзмацняе і гэтак званую тэрабарону, а таксама спадзяецца на паляўнічых. Можа, па прыкладзе фінаў і савецка-фінскай вайны. Ставіць на ўнутраны рэсурс – лясы, лыжы і снайперскія вінтоўкі. Более того, даже охотникам была поставлена Шуневичу задача иметь бригаду. Охотников у нас много. Они должны иметь свое подразделение со своим, тем не менее, как они сказали, оружием. Где мы подготовим лучших снайперов, чем у них? Наўрад ці найбліжэйшым часам у канфлікце Расіі і Украіны можа адбыцца нейкая значная эскалацыя. Абодва бакі цяпер ваююць на максімуме сваіх магчымасцяў, сілаў на адкрыццё новага фронту або правядзенне новых маштабных наступленняў няма. Але пабразгаць дронамі перад носам у суседзяў дыктатар не пагрэбаваў. А со мной в студии, каб абмеркаваць ситуацию в Беларуси и планы режима Лукашенко, эксперт Финского института международных справаў Рыгор Нижников. Добрый вечер. Добрый. Давайте пачнем вось с такой штуки. То бок тут атрымліваецца нейкая нестыкоўка. Вось мы спачатку чуем, што нібыта рэжым Лукашэнкі, ва ўсялякім выпадку вся ягоная прапаганда дасылае на захад нейкія сігналы пра гатовасць да перамоваў. То бок пішуцца нейкія артыкулы, выступаюць розныя персанажы в органах прапаганды. А пасля Лукашенко прыязджае на полигон и заявляя про некую войну, про то, что будет эскалация, зноў американцы ему виноваты, то бок атрымліваецца, ён своими руками свою ж прапаганду обнулил. Так, мы бачым гэтую шизофренію, але пытанне ў чым? У тым, што Лукашенко пачаў прадвыбарную кампанію гэтым летам, але тут адбыўся Курск. І Лукашенко, які хацеў правесці гэтую кампанію пад мірным небам, пра тое, што які ён міратворец, захищае Беларусь, дае ўсё і яйкі, і мір над галавой. Яму спатрэбілася прыняць іншую ролю саюзніка Масквы, якая пад пагрозай, якая, дарэчы, пачала эскалацыю ў адносінах з Захадам, кажучы пра тое, што калі Захад будзе дапамагаць зараз Украіне з дальнабойнай зброяй, то Россия готова нанести ядерный удар. И тут, конечно, роля союзника больше важная, чем за выборную кампанию. Тому Лукашенко повинен стать побач с Путиным и разом с Путиным погрожать Заходу апокалипсисом. А вось у выкананні Лукашэнкі гэта не выглядае як ягоныя паводзіны такога хлопчыка з гэтай байкі, які заўжды крычаў ваўкі-ваўкі. Таму што ён жа пастаянна да гэтай тэорыі звяртаецца, ён пастаянна кажа, што вот вайна, вось там, карацей, мы абараняем, вось я тут стаю там на абароне гэтага свету. І мне здаецца, што ўжо і на Захадзе, і ў Расіі ўсім гэта прыелася, все ўжо разумеюць, і нават рэакцыі я на гэта ніякай не бачу. Таму што гэта роля, ён гэту ролю выконвае. Ён артыст тэатра зараз, можам так сказаць. Галоўнае яму паказаць, што ён з'яўляецца саюзнікам, хаўруснікам Масквы. І яму вельмі важна, што пакуль больш нічога не трэбуецца. Гэта для яго, я думаю, пытанне нумар 1. Што датычыцца аўдыторыі, канешне, на Захадзе да гэтага, я думаю, глядзяць даволі так, мы да гэтага прызвычыліся, адносіны у нас і так вельмі благія, і што Лукашенко можа без Масквы, амаль нічога. Але ніхто не хоча гэта правяраць зараз. І галоўнае, все разумеюць, што калі з Масквы будзе указ, калі Масква скажа, а мы зараз пачнем, куды Лукашенко дзенецца. Таму да гэтага ўсё ж такі на гэта глядзяць. І якім чынам ён тады, па-вашаму, будзе выбудоўваць сваю перадвыбарчую стратэгію? Таму што, зноў жа, тут праваліваюцца пэўныя планы, і мы бачым з другога боку спробы неяк з Захадам наладзіць адносіны, ва ўсялякім выпадку сапраўды, там ягоная прапаганда зусім па-іншаму заспявала. Але тут дзве рэчы. Па-першае, ці будуць гэтыя сігналы ці не сігналы ўспрынятыя, па-другое, ці ёсць у яго якія-небудзь шансы ўвогуле штосьці зрабіць у такой сітуацыі, як вы апісалі? Я думаю, што ён, у прынцыпе, канешне, ўжо хацеў бы пачаць кампанію
То есть ён ужо хацеў бы гатавацца да выбараў, якія павінны бы прайсці праз некалькі месяцаў. Але ўсё, конечно, сапсавалася, все перанеслася. Пакуль трохі сітуацыя на фронте не зуцішыцца, і пакуль Лукашенко не будзе бачыць ні дронаў, якія летаюць над Беларусю, і пакуль ён не зможа казаць пра тое, што ў нас все-таки мір, як галоўная лінія кампаніі яго. Але ж у чым справа? Я думаю, все ж таки ён на захадзе, і ён таксама, я думаю, добра разумее, што нармалізацыя захадам немагчыма. Гэта быў перадвыбарчы трук. Таксама мы можам казаць пра тое, што Масква да гэтага ставіцца пазітыўна, бо Масква, як мы памятаем яшчэ у ліпні, яшчэ ў маі нават, яны казалі пра тое, што мы не супраць як нейкіх перамоваў з Украінай, нават нешта пачыналася, і калі б Лукашенко быў такім трэцім бокам, Масква была б не супраць, а для гэтага патрэбна, каб Захад і Украіна пагадзіліся. Але каб нармалізацыя нейкая адбылася, гэта ўжо немагчыма, на Захадзе все разумеюць. Я думаю, Лукашенко таксама разумее, што нічога з гэтага не будзе. Но калі мы гаворым пра вось гэтую эскалацыю, якой спачатку пужаў ён, пасля пачала пужаць Расія, то бок атрымліваецца, што Лукашенко выступіў у ролі голаса Крамля, агучыў тое, што ён хацеў сказаць. А наколькі гэта ўвогуле рэальна? Таму што мы бачым, што канвенцыйных сродкаў у Расіі не так шмат, у Украіны таксама з гэтым вялікія праблемы. Ці няма тут нейкай такой патавай сітуацыі, альбо сапраўды ў Расіі ўжо вось гэтае кіраўніцтва рэальна мусіць нейкі новы віток эскалацыі запусціць для таго, каб выставить себе в лепшым святле і паказаць, што мы ж такія адказваем на любыя пагрозы. Гэта вельмі слушнае пытанне. Мы, па-першае, бачым ужо, што і Масква, і, ў прынцыпе, Лукашенко ўжо шмат разоў рабілі гэтай чырвонай лініі, што нет, мы вось, калі вы там зойдзеце, пачнеце біць па Крыму, калі вы пачнеце біць па нашай тэрыторыі, зараз адбыўся Курск. І ўсе гэтыя красныя чырвоныя лініі, яны ўсё больш і больш здвігаюцца. Але ж пытанне ў тым, што на Захадзе ніхто не хоча спрабаваць, а дзе яны скончацца. Зараз што Пуцін робіць? Вось мы сёння бачым рыторыку, што будзе зменена ядзерная дактрына. На Захадзе гэта, вядома, адразу выклікала вялікая занепакоенасць. Таму менавіта пытацца даведацца, дзе гэта чырвоная лінія, ніхто не хоча. Таму, ў прынцыпе, вось гэты шантаж Масквы, ён працуе. Ён працуе, таму што на Захадзе ўсё больш і больш пачынаюць размаўляць, а дзе чырвоная лінія і што мы павінны рабіць, ці што мы не павінны рабіць. І тое, што Байден адмовіў Украіне, гэта паказвае, што працуе. То бок, можа быць, сапраўды гэта жаданне гэтай эскалацыі з боку захаду пазбегнуць, але мне здаецца, там жа таксама ёсць нейкая ацэнка сілаў, і яны мусяць разумець, што у расейцаў ёсць гэта ядравая зброя, але прымяніць яе, это ж па факце все, то бок гэта фінальная чырвоная лінія, за якой ужо больш нічога няма. Так, я думаю, што таму Расія таксама не хоча давадзіць да рэальных справаў, таму што шантаж, пагрозы працуюць лепей, чым ужыванне той же ядзернай тактычнай зброі. То бок, калі Расія ужыве ядзерную тактычную зброю в Украіне, гэта не дасць ей нейкіх перавагаў, больш за тое, яно пакажа, што асаблівых яно стане ударам па рэпутацыі Масквы сярод яе саюзнікаў, такіх як Кітай, а таксама сярод тых краін, якія займаюць такую пазіцыю нейтралітэта, ад Індыі да Паўднёвай Афрыкі. Таму Расіі лепей пагражаць, чым ужываць гэтыя сродкі. І якая роль тут Лукашэнкі, як вось в гэтым ядравым шантажы, паколькі ён жа таксама цяпер нібыта як асоба, якая фармальна адказвае за прыняццё рашэння аб прымяненні ядравай зброі. Таму што зразумела, што там кансультавацца з ім верагодна нават ніхто і не будзе, але все ж такі фармальна гэта ёсць, і мы бачылі, што в расійскай прапагандзе гэта часам нават спрабуюць так выставіць, што гэта ён там зможа нейкія рашэнні прымаць. Я думаю, што гэта стварае вялікую пагрозу. То бок, калі мы вярнемся да пытання, галава ЦРУ казаў пра тое, што Расія была блізка да ўжывання ядзернай зброі ў 22-м годзе, у канцы 22-го года, калі сітуацыя на фронце была вельмі благая. І пасля гэтага, ў 23-м, мы даведаліся, што Беларусі даецца ядзерная зброя. То бок Масква павялічвае колькасць сваіх варыянтаў, як яна можа яе выкарыстаць. І ёсць верагоднасць, што Масква выкарыстае ядзерную зброю косвенна праз Лукашэнку. Все будуць ведаць, што гэта Расія зрабіла,
але будзе выглядаць юрыдычна, што гэта зрабіў Лукашенко. То бок Беларусь становіцца заложнікам Масквы і лукашэнкаўскай палітыкі, якая прывязала Беларусь цалкам до Расіі. А на захадзе ёсць разуменне вось гэтых усіх механізмаў і якім супрацьдзейнічаць? Я думаю, што якраз такі разуменне ёсць, але яно ўсё больш і больш размываецца. То бок мы бачым, што Беларусь і Расія ставяцца зараз ўсё больш і больш на адну лінію. То бок калі мы раней казалі, што Лукашенко з'яўляецца галоўным пагрозай разам з расійскім ваенным авантурызмам для Захада, для Украіны, то зараз мы кажам, што не, Беларусь і Расія, таму і санкцыі павінны быць аднолькавымі. І таму я лічу, што нават калі мы кажам пра найбольшую пагрозу, найбольшую небяспеку, якую сёння бачуць на Захадзе, гэта ядзерная вайна паміж ЗША і Расіяй, гэта зараз амаль 0%, але гэта самы галоўны, кажуць, песімістычны сцэнар. То бок Захад будзе рабіць всё, каб гэтага пазбегнуць. І калі пытанне будзе, што мы павінны наказаць Беларусь, а пазбегнуць вайны з Масквой, то вось такі варыянт у Масквы ёсць на стале. І што тады можна ў такой сітуацыі зараз з гэтым усім зрабіць? Ну, таму што, зноў жа, тут трэба, зразумела, даносіць нейкім чынам да Захаду рэальную сітуацыю, ну і мы бачым таксама працу ў боку большай суб'ектнасці беларускіх дэмакратычных сілаў у гэтым шлях. Ну, гэта пытанне. Мы ж бачым, што ў беларускіх дэмакратычных сілаў было шмат магчымасцяў пасля 2020 года. І, дарэчы, вялікі палітычны капітал не толькі ў Беларусі, але і за мяжой краіны. І мы бачым, што няма ніякіх дасягненняў. То есть унутры краіны гэты палітычны капітал ужо, ў прынцыпе, разышоўся, яго няма. А што датычыцца Захада, мы бачым, што і нават беларускія дэмакратычныя сілы да іх кажуць, што і да іх не прыслухоўваецца больш. Але гэта пытанне таго, што дэмакратычныя сілы, і, в прынцыпе, мы не павінны казаць, што толькі яны, але ўся беларуская супольнасць, што мы кажам, што мы патрабуем ад Захада. Мы чакаем, што Захад зробіць нешта, але Захад, як мы бачым, проста чакае, што атрымаецца, і мы павінны казаць Захаду, што калі яны будуць чакаць, што нешта зменіцца на пазітыўнае, то яны дачакаюцца таго, што Беларусь проста знікне як краіна нават. І відавочна то, што гэта явна не ў іх стратэгічным інтарэсе мець такі прарасійскі балкон. Вот вы ў прыватнасці бачыце зацікаўленне заходняй, я не ведаю, заходняга палітыкуму ўвогуле гэтай тэмай дзеля таго, каб якраз такі гэтага балкону не было. Вось пытанне слушнае, і мы бачым, што заходні палітыкум пазбегае тэмы нават што рабіць, як рабіць з Расіяй. І таму ім даволі зручна проста казаць, што Беларусь і Расія гэта адзін кошык, і мы павінны проста вось гэта адкінуць і чакаць, што Пуцін памрэ, ці будзе змена рэжыма ў Расіі, а пасля, вось, як кажа Сікорскі, будуць змены ў Беларусі. Але гэта паказвае, што мы проста, як кажуць, это проста wishful thinking. Мы нічога не робім, каб зрабіць не проста стан лепей, але зрабіць перадумовы, каб у беларускага народа, у беларускага грамадства быў шанец вырашаць сваю будучыню. І гэта мы павінны кожны дзень казаць Захаду, што яны проста абязаны гэта ў іх стратэгічных інтарэсах. Будзем спадзявацца, што ўсё ж такі гэтае разуменне у Захада будзе з'яўляцца і ўмацоўвацца, ну а нам, напэўна, прыкласці вот разам з вамі ў прыватнасці трэба ўсе намаганні дзеля таго, каб гэта здарылася. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй. Гэтак званы кіраўнік гэтак званай ДНР Дзеніс Пушылін наведаў Менск, дзе асабіста сустрэўся з мясцовым дыктатарам. Візіту ў соцсетках Лукашэнкі месца выдзелілі зусім не шмат, всяго 2-хвілінны відэаролік з анатацыямі. Навошта насамрэч прыязджаў Пушылін? Што гэта значыць і чаго цяпер чакаць афіцыйнаму Менску ад Кіева? У сюжэце Надзеі Бельскай. Привет, дорогой. Верховод непрызнанай ДНР разам з самаабвешчаным прэзідэнтам Беларусі налагоджваюць сувязі паміж дзяржавамі, якія ім не належаць. Такая вось нелегітымная сустрэча. Вы на нас можете рассчитывать. Ва ўкраінскім МЗС візіт Пушыліна рашуча асудзілі. Лукашэнку ж пры гэтым у камюніке асцярожна назвалі цяперашняй беларускай уладай. Сталая заява Александра Лукашэнкі пра ягоныя цёплыя пачуцці да братэрскага ўкраінскага народу гучаць як насмешка, а ягоныя практычныя дзеянні руйнуюць прынцыпы добрасуседства і ўзаемнай павагі, на якіх будаваліся стасункі паміж украінскім і беларускім народамі.
Лукашенко палітык выкрутлівы, такую рэакцыю, відаць, прадракаў, таму адразу заняў звыклую пазіцыю, сеў на 2 крэслы. Тут разные намеки и прочее, даже с Запада, что вы вот будете сотрудничать, вы обидите Украину. Мы никого не обижаем. Мы готовы сотрудничать и с Украиной на тех же принципах, что и Донецкой республикой. Па сутнасці Лукашенко папросту пагразілі пальцам. Гэта пры тым, што пра супрацу Беларусі з так званай ДНР вядома яшчэ як мінімум ад 2017 года. Продаж малочнай прадукцыі і водкі на акупаваную украінскую тэрыторыю тады пацвярджаў сярод іншага тагачасны кіраўнік сектара вонкава-эканамічнай дзейнасці гарадзенскага лікёраводачнага заводу Пётр Калеснік. Ва ўкраінскім экономікі бізнесам абурыліся і цалкам забаранілі гэткі гандаль. Лукашенко ж тым часам шчасліва пазіраваў на сустрэчы з Парашэнкам у Кіеве. Цяпер менскі самазванец асвойвае новыя тэрыторыі. Сельгастэхніка разам з мяснымі і малочнымі вырабамі едуць на часова акупаваныя пасля 22-го году тэрыторыі Украіны, кажуць ва ўкраінскім нацыянальным цэнтры супраціву. У першы амаль што год паўнавартаснай вайны гандаль паміж Беларусю і Украінай трываў. Як экспарт, гэтак і імпарт. Гэта пацверджана дакументацыяй украінскага Мінэканомікі. Яе па запыце атрымала выданне «Украінскія навіны». Цяпер сітуацыя іншая, тлумачыць украінскі палітолог Євген Магда. Зараз товарообіг складає, тобто формальний за цей рік, можливо, максимум кілька мільйонів, не більше 10 з кожного боку. Причому з Білорусі більше, з України менше. З України рахунок іде там буквально на сотні тисяч доларів, тобто навіть до $1 мільйона не дотягує. Що це означає? Що торгівлі фактично немає, тому що закритий кордон, тобто проходять якісь товари, які вже край потрібні і які можна транзитувати через треті країни, скажімо, через Польщу, через Словаччину чи ще в інший спосіб. Припиняти цалком адносини з Білоруссю Україна не буде, каже політолог. З точки зору дипломатії цивільної, зрозуміло, що це було правильно. Але коли в умовах війни перспектива збільшити лінію кордону на 1000 кілометрів, вона Україні абсолютно не потрібна. Тобто розірвання дипломатичних відносин, адже білоруських дипломатів немає в Києві, то це буде, Лукашенко може бути використано як привід для війни. І Україна собі такої розкоші, звичайно, дозволити не може. Беларуская вандроўка Пушыліна і ёсць выкарыстанне Лукашэнкі Крамлём. Прычынаў можа быць некалькі. Або Кремль правакуе Украіну на разарванне любых адносінаў з Беларусю, бо ведае пра імаверныя закрытыя каналы камунікацыі паміж Лукашэнкам і Украінай. Або напярэдадні другога мірнага саміту Пуціну важна паказаць Лукашэнку як саюзніка, які, маўляў, нават прымае на роўных кіраўніка квазідзяржавы. Ужо дакладна прывязаны да Расіі назаўжды. Кремль весь час патрабуе нейкіх больш актыўных праяваў лаяльнасці, знешніх праяваў. І Лукашенко выбірае для сябе, што, о божа, я лепш сустрэнуся там хоць з чортам лысым, хоць з Пушыліным, хоць з кіраўніком там нейкага раёна курдскага, абы не было больш сур'ёзных рэчаў, такіх як там накіроўваць беларускія войскі на вайну, то, что для его может нести серьезную погрозу. Безумовно, встреча с Пушилиным несе ему погрозу для его чего? Имиджу, авторитета, то бок того, чего уже давно нема. Пушылін, дарэчы, у Менску не першы раз прыязджаў і летась тады, як і цяпер, так званыя афіцыйныя сеткі Лукашэнкі, Пол Первого і старонка Пресговбай падалі гэта невялічкім 2-хвілінным відэа. А так званы ЛДНР Лукашенко дагэтуль афіцыйна не прызнаў. А со мной на сувязі кіраўнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак. Вітаю. Вітаю, Зміцер. Вось такое пытанне. Ці можна лічыць, што гэты візіт Пушыліна да Лукашэнкі яскравы паказнік таго, в якой сітуацыі Лукашенко знаходзіцца, і што вось гэта вынік гэтага міжнароднага ціску, што вось у гэтага менскага дыктатара толькі такія цяпер партнёры і больш нікому сур'ёзнаму ён не цікавы.
На мой погляд, самае галоўнае, пра што сведчаць такія візіты, гэта не адзіны візіт, які зараз адбываўся. Акрамя Дениса Пушыліна яшчэ дэлегацыя Рэспублікі Крым прыязджала ў Мінск і дамаўлялася там пра нейкія справы. Гэта кажа пра тое, што, па-першае, канешне, дуга, па якой працуюць лукашэнкаўцы, яна значна звузілася, і гэта альбо краіны, якія вельмі далёка ад Беларусі, напрыклад, краіны глобальнага поўдня, альбо тыя суб'екты псеўдакраіны, недакраіны, краіны не прызнаныя сусветам, якія цалкам альбо часткова пад кантролем Расійскай Федэрацыі. Ну і ясна, што Александр Лукашенко і ягоны кліка, яны зараз у тым самым становішчы, што і кіраўнікі Абхазіі і Паўднёвай Асетіі дэ-факта. Таму што, калі казаць пра дэ-юра, канешне, Беларусь захоўвае сваю міжнародную суб'ектнасць, удзельнічае ў ОАН, у іншых міжнародных структурах, але ўсё больш і больш гучыць на міжнародных пляцоўках і платформах думка пра тое, што Беларусь не з'яўляецца самастойным суб'ектам міжнароднага права дэ-факта. І вось якраз у сэнсе гэтай ізаляцыі бачна, што лукашыстам гэта не падабаецца, яны спрабуюць всякім чынам выбрацца. І тут нават кіраўнік Міністэрства замежных справаў Лукашэнкі Максим Рыжанкоў вот цэлую тыраду напісаў саўбелку, я тут просто працытую адну з гэтых заяваў. Минск неоднократно доводил до литовской стороны готовность к консультациям с Вильнюсом по восстановлению нормального добрососедского взаимодействия. Мы готовы к возобновлению контактов по линии пограничных и специальных служб, отраслевых ведомств, Министерств иностранных дел. Вось яны реально думают, что таким чином яны могут на Захадзе на кагосьці паўплываць, і хтосьці на гэта купіцца. Вельмі цікава, што гэтая заява супала з унутрылітоўскімі заявамі Вальдэмара Тамашэўскага. Гэта кіраўнік адной з прарасійскіх партый, якая, па іроніі судьбы, называецца выбарчая акцыя палякаў Літвы і за сем'і ці штосьці такое. Там, карацей, адразу ўсё, што маглі, наліпілі сабе і ў назву і сваю актыўнасць. Гэта прарасійская партыя зараз спрабуе абрацца ў літоўскі сейм. Выбары адбудуцца 14 кастрычніка і вядзе актыўную агітацыю, у тым ліку выкарыстоўваючы тэзы пра тое, што не трэба было, маўляў, сварыцца з Лукашэнкам. У 2020 годзе была зробленая фатальная памылка, якая прывяла для таго, што літоўская дзяржава, літоўскія падаткаплатнікі і грамадзяне згубілі вельмі шмат грошай на гэтым. І я бачу тут абсалютна дакладна супадзенне па часе. Я не ведаю, ці гэта скаардынаваныя заявы, але такога кшталту заявы робяцца не толькі з беларускага боку, з лукашысцкага боку, але і ўнутры Літвы. Таксама такая думка, ёсць спроба пасеяць яе ў галовы выбарцаў. Я думаю, што ў першую чаргу Рыжанкоў, ягоная каманда працуе тут на тое, каб уплываць на рэзультаты выбараў унутры Літвы, бо рускамоўныя і тыя выбарцы, якія падтрымліваюць пуцінскую агрэсію ў Украіне і маглі б нармальна глядзець на ўзаемадачыненне літоўскай дзяржавы з лукашэнкаўскай Беларусю, як правіла, вельмі пасіўныя на выбарах. І вось я думаю, што спроба актывізаваць гэты выбарчы патэнцыял, першую чаргу гэта Вісагіна з Салечнікі і, уласна, сама Вільня, тут таксама хапае такіх людзей. Я думаю, што на гэта скіравана. Але мне падаецца, што нічога значна не зменіцца ў параўнанні з мінулымі выбарамі, бо гэта аўтсайдеры перадвыбарчай гонкі, і яны ўспрымаюцца такімі і літоўскім эстэблішмент, і нармальнымі літоўскімі выбарцамі, якія будуць абіраць сярод тых партый, якія звычайна трапляюць у парламент. Гэта сацыял-дэмакраты, кансерватары, лібералы і іншыя партыі, якія маюць праеўрапейскія накірунак і праеўрапейскую пазіцыю. А вось з боку рэжыма гэтыя енкі, гэтыя заявы, гэта вот выглядае як нейкая спроба легітымізавацца, спроба вось вярнуць да сябе давер, там нейкія перамовы пачаць. І таму што вот гэта таксама супадае з нейкай рыторыкай, якую мы часам чуем і з боку нейкіх прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў. Дык вось тут проста два розных падыхода атрымліваюцца. З аднаго боку, гэтая рыторыка сведчыць аб тым, што ціск на Лукашэнку працуе, ён патрабуе, каб да яго ставіліся па-іншаму, і бачна, што яму кепска, што рэжыму гэта не падабаецца, і ён сам адкрыта гэта прызнае, кажа там, давайце палічым страты і гэтак далей. А з другога боку, ну вот нібыта нейкія сігналы ён там дасылае, і гэта значыць, што гэты ціск трэба зменшыць. Які падыход, па-вашаму, мае сэнс? Ну, фактычна, калі казаць пра сігналы, то сігналы вельмі цьмяныя, і
тыя, хто іх атрымлівае на гэтым баку, ну не ведаю, якая там частота прыёма гэтых сігналаў і іх настроена, калі ў людзей раптам у галовах з'явіліся думкі, што рэжым можа быць і не такі людажэрскі, можа быць, тут трэба штосьці адкруціць, штосьці памяняць. Гэта, канешне, адказнасць тых людзей, якія зараз выступаюць з гэтай пазіцыі. Я бачу тут дастаткова дакладную і празрыста прамоўленую пазіцыю лукашыстаў пра тое, што яны хочуць, каб мы капітулявалі і каб перасталі быць суб'ектамі. І Захад перастаў успрымаць нас суб'ектамі, а стаў успрымаць суб'ектамі менавіта Лукашэнку. Вялікія спадзяванні 2025 год, што прывядзе да таго, што заходняя супольнасць пачне разглядаць усё з чыстага ліста. Гэтае знакамітае перагортванне старонак адбудзецца. Але з таго, што зараз бачна і зразумела, тыя санкцыі, якія ўводзіліся, яны звязаны з міграцыйным крызісам, з штучнай атакай і выкарыстаннем жывых людзей у якасці тарана і спробы праламаць еўрапейскую мяжу. Гэта санкцыі введзеныя ў адказ на пірацкія дзеянні і пасадку Райнера ў Мінску і, уласна, удзел і саўдзел і дапамогу Расіі ў агрэсіўнай вайне супраць Украіны. Калі казаць пра акт пірацтва, то яўна каманда Рыжэнкова-Петкевіч спрабуе адпрацаваць гэтае пытанне, выкарыстоўваючы зараз Рамана Пратасевіча ў якасці свайго прапагандысцкага асета, свайго прапагандысцкага інструмента, кажучы, што ну вось, бачыце, у чалавека няма ніякіх прэтэнзій. Яны проста не разумеюць, як працуе гэтая сістэма, што не справа ў Пратасевіча, а справа ў тым, што самалёт пасадзілі з еўрапейскімі грамадзянамі і падверглі іх рызыкі. Будзем глядзець, як будзе развівацца сітуацыя з гібриднымі атакамі на мяжу, таму што пакуль яны не спыняюцца. Статыстыка кажа, што ёсць нават пэўны рост колькасці людзей, якія спрабуюць такім чынам трапіць у яе развяз. Ну і, власна, нічога не змянілася для еўрапейцаў. Чаму хтосьці будзе слухаць гэтыя месаджы, гэтыя пасылы, акрамя тых некалькіх людзей у беларускім дэмакратычнай супольнасці, якія хочуць выдаваць жадаемае за існае. Вось у мяне самае галоўнае пытанне, на што разлічваюць лукашысцкія сілы. Магчыма, на тое, каб падарваць наша адзінства у думках пра тое, што рэжым павінны адказаць за свае злачынствы, што людзі павінныя выйсці на волю, што павінны спыніцца рэпрэсіі, і адзіны прадмет перамоваў для мяне, які годны і варты таго, каб іх пачынаць і праводзіць, гэта сесці за стол, каб дамовіцца пра то, як правесці першыя вольныя выбары ў Беларусі. Дзякуй, вялікі Андрэй. На самой справе будзем спадзявацца, што адзінства падарваць не атрымаецца і ўсе за свае ўчыначкі адкажуць. Ад Жузепа Бурэля і Хілары Клінтон да Ілона Маска. Чарговы візіт Святланы Ціхановскай у ЗША адзначыўся шэрагам важных сустрэч. Такія паездкі здаюцца ўжо чымсьці звычайным, хаця да 2020 года гэтакага прадстаўніцтва на міжнародным узроўні ў беларусаў не было. Тым больш яго ніколі не займелі чыноўнікі лукашысцкага рэжыму. Галоўнай тэмай візіту былі беларускія палітвязні. Яе Святлана Ціхановская ўзняла перадусім на Генасамблеі ААН. Пра падзеі падчас візіту ў нашым фінальным сюжэце. Святлана Ціхановская заклікала ААН выкарыстоўваць усе наяўныя сродкі, каб дамагчыся вызвалення палітычных вязняў. На гэтым тыдні беларуская дэмакратычная лідарка ўзяла ўдзел у Генеральнай асамблеі ААН у Нью-Йорку. Сёння я прамаўляю ад імя мільёнаў беларусаў, якія смела выбралі свабоду, дэмакратыю і правы чалавека. На палях Генасамблеі Святлана Ціхановская далучылася да дэбатаў аб палітвязнях разам з дыпламатамі і прадстаўнікамі больш як 30 краінаў. Сітуацыю ў Беларусі яна назвала нацыянальную катастрофу. Падзялюся толькі прыблізнымі лічбамі, якія гавораць самі за сябе. Праз турмы і затрыманні прайшлі 65 тысячаў чалавек. За кратамі цяпер не менш за 1400 палітвязняў. Сярод іх 177 жанчын, 34 журналісты, 224 асобы ў цяжкім стане. Магчымасць коротка абмеркаваць тэрміновыя рэчы. У першую чаргу гэта пытанне палітвязняў, шляхі іх вызвалення. Шмат з размоваў непублічныя, таму што тэма далікатная і сенсітыўная. Другая важная тэма – гэта размовы па ўкраіне, мірныя перамовы па ўкраіне. Нам важна ўключыць Беларусь у гэтыя перамовы, каб беларускія інтарэсы былі забяспечаны. Каб не атрымалася так, што ў выніку любых
дамоўленасцю Беларусь не засталася часткай расійскай сферы ўплыву. Пытанне толькі, ці можа ААН сапраўды паўплываць на сітуацыю з палітвязнямі, якія для лукашэнкаўскага рэжыму застаюцца бясцэнным інструментам замежнай палітыкі. Пазіцыя ААН па палітвязнях у Беларусі можа быць вельмі важнай, таму што ААН і ейныя структуры ўсё роўна дагэтуль у Беларусі працуюць і будуць працаваць. ААН працуе паўсюль, Украіна, дзе ўсё яшчэ горай, чым у Беларусі. ААН гэта з аднаго боку, канешне, вельмі важная, добрая арганізацыя, з іншага боку, гэта любая вялікая бюрократычная структура, яна патрабуе пастаяннага ціску, пастаянных нагадванняў. Дэбаты аб палітычных зняволеных падчас Генасамблеі ААН былі зарганізаваныя дэлегацыяй Еўразвязу супольна з Эстоніяй, Літвой, Іспаніяй, Нямецчынай і Францыяй. З кіраўніком еўрапейскай дыпламатыі Жозэпам Бурэлем Святлана Ціханаўская сустрэлася ў Нью-Йорку асобна. Мусіць быць палітыка еўразвязу, што мы патрабуем вызвалення ўсіх палітвязняў. Мы патрабуем спынення рэпрэсіяў і мы патрабуем свабодных выбараў. Жозэп Бурэль падчас сустрэчы атрымаў ад Святланы Ціханаўскай крыж добрасуседства, узнагароду за салідарнасць і падтрыманне дэмакратычнай Беларусі. Датычна візіту дэмакратычнай лідаркі ў ЗША у медыях з'явіліся навіны аб сустрэчы з Ілоном Маскам, падчас якой Святлана Ціханаўская папрасіла дадаць беларускую мову ў соцсетку X. Чаму ўвогуле палітыкі усяго света трацяць свой каштоўны час і туды ляцяць? Таму што гэта магчыма фармальна узняць нейкія тэмы і правесці нейкія івенты, як вы зараз па беларускіх палітвязнях, адмысловы івент. Але таксама гэта галоўная магчымасць нефармальна правесці шмат сустрэчаў з калегамі, палітыкамі, якія з усяго свету з'ехаліся. Гэтак, напрыклад, Святлана Ціханаўская выступіла на глобальным форуме будучыні Атлантычнай рады. Вы ведаеце, барацьба за дэмакратыю часта рамантызуецца. Вы, можа быць, памятаеце натхняльныя выявы масавых пратэстаў у Беларусі, калі сотні тысяч людзей выходзілі на вуліцы. Памятаеце тых бясстрашных жанчын з букетамі на чале пратэсту. Аднак ёсць больш змрочная карціна гэтай барацьбы. Таксама ўзяла ўдзел у публічнай гутарцы з Гілары Клінтан і Юліяй Навальнай на нарадзе глобальнай ініцыятывы Клінтана. Мы таксама проста вельмі так, я думаю, прызвычаіліся, што беларускія дэмакратычныя сілы прадстаўлены на такім найвышэйшым узроўні, і нам это ўжо падаецца як нешта звычайнае. А што такога? Проста наступная паездка. Канешне, варта памятаць, што да 2020 года нічога падобнага у нас ніколі не было, і шматкога такога няма. І насамрэч гэта уся міжнародная актыўнасць, гэта магчымасць падымаць пытанне Беларусі, вырашаць праблемы. Так, вялікі жаль, не ўсе і не так хутка, як хацелася б. Апроч Нью-Йорку ў праграме візіту Філадельфія, Вашынгтон і Чыкага. Падчас паездкі на сустрэчах з сусветнымі лідарамі Святлана Ціханаўская дамагалася падтрымання і дапамогі ў дэмакратычных памкненнях беларусаў. Перамога дэмакратыі застаецца галоўнаю глобальную мэтаю міжнароднай актыўнасці беларускіх дэмакратычных сілаў. Паважанае спадарства, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Для вас працаваў я, Зміцер Міцкевіч, і ўся каманда нашай праграмы. Глядзіце прасвет на YouTube-канале Белсат Ньюс, а таксама ў нашых іншых сацыяльных сетках. І бачымся праз тыдзень.